вас, каб вы ішлі і прыносілі плён, і каб плён ваш трываў. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Сёння ў літургіі мы адзначаем свята святога Мацвея, Мацея Апостала. Святы Мацей з'яўляецца выбраным, быў тым, каго быў абраным апосталамі замест Юды, каб даваць сведчанне аб уваскрасенні Пана. Далучыўся, як напісана ў Дзеях апосталаў, да ліку 12, абвяшчаў Евангелле ў Юдэі і Эфіопіі. Праз заступніцтва святога Мацея Апостала хочам сёння асаблівым чынам, паводле закліку папы Францішка, маліцца аб выбаўленні ад пандэміі каронавірусу. Таму на заканчэнні святой Імшы, пасля малітвы літаніі ларэтанскай, мы яшчэ памолімся такой асаблівай малітвай. Гэтая найсвяцейшая ахвяра будзе ахвяравана Пану Богу ў інтэнцыі памерлай Браніславы Карпук, чарговы дзень святой Імшы грыгарыянскай. Каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру, перапросім Пана Бога за нашыя грахі і слабасці. Другая форма акту пакаяння. Змілуйся над намі, Пане, бо зграшылі мы супраць Цябе. Акажы нам, Пане, Тваю міласэрнасць і дай нам Тваё збаўленне. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе, дзякуем Табе, дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа Ойча ўсемагутны, Пане Сыне Адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне наша. Які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі. Бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым, у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Міласэрны Божа, Ты далучыў святога Мацея да ліку апосталаў. Праз яго заступніцтва атулі нас Тваёй любоўю і прымі ў супольнасць Тваіх абраннікаў. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Выслухаем з вераю Слова Божае. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. У тыя дні Пётр стаў сярод вучняў, а сабралася разам каля 120 чалавек, і сказаў: «Браты, належала споўніцца словам Пісання, якія Дух Святы прадказаў вуснамі Давіда праз Юду, стаўшага правадыром для тых, хто схапіў Езуса, бо ён быў залічаны да нас і атрымаў удзел у гэтым служэнні. А ў кнізе Псальмаў напісана: «Няхай апусцее жыллё ягонае, і няхай не будзе жыхароў у ім, пасаду ягоную няхай зойме іншы». Таму трэба, каб адзін з тых, хто быў з намі увесь час, калі заставаўся з намі Пан Езус, пачынаючы ад Янава хросту аж да дня ягонага ўзнясення ад нас, стаў разам з намі сведкам яго ўваскрасення». І паставілі дваіх: Юзафа, якога звалі Барсавам, а празывалі Справядлівым, і Мацея. І, памаліўшыся, сказалі: «Ты, Пане, ведаеш сэрцы ўсіх, пакажы з гэтых двух аднаго, якога Ты выбраў, каб ён заняў месца гэтага служэння і апостальства, ад якога адышоў Юда, каб пайсці сваім шляхам». І далі ім лёсы, і выпаў лёс на Мацея, і ён быў далучаны да 11 апосталаў. Гэта слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Будзем паўтараць: пасадзіць яго Пан з князямі народа. Пасадзіць яго Пан з князямі народа. Хваліце, слугі Пана, хваліце імя Пана. Няхай імя Пана благаслаўлёна будзе цяпер і навекі. Пасадзіць яго Пан з князямі народа. Ад усходу сонца і да захаду няхай будзе праслаўлена імя Пана. Узвышаны Пан над усімі народамі, па-над нябёсамі слава Ягоная. Пасадзіць яго Пан з князямі народа. Хто падобны да Пана Бога нашага, які жыве на вышынях, які схіляецца, каб паглядзець на неба і зямлю? Пасадзіць яго Пан з князямі народа, які падымае беднага з пылу і са смецця ўзносіць убогага, каб пасадзіць яго з вяльможамі, з князямі ягонага народа. Пасадзіць яго Пан з князямі народа. Алілуя, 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 алілуя. Я выбраў вас і прызначыў, каб вы ішлі і прыносілі плён, і каб плён ваш трываў. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі і з духам тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Як мяне палюбіў Айцец, так і я палюбіў вас. Заставайцеся ў маёй любові. Калі будзеце захоўваць мае запаведзі, застанецеся ў любові маёй, як і я захаваў запаведзі Айца майго і застаюся ў ягонай любові. Гэта я сказаў вам, каб радасць мая была ў вас і каб радасць вашая была поўнай. Вось запаведзь мая, каб вы любілі адзін аднаго, як я палюбіў вас. Ніхто не мае большай любові за тую, калі хто жыццё сваё аддае за сяброў сваіх. Вы сябры мае, калі робіце тое, што я наказваю вам. Я ўжо не называю вас слугамі, бо слуга не ведае, што робіць ягоны гаспадар. Я ж назваў сябрамі вас, бо ўсё, што чуў ад Айца майго, я сказаў вам. Не вы мяне выбралі, але я выбраў вас і прызначыў, каб вы ішлі і прыносілі плён, і каб плён ваш трываў. Каб Айцец даў вам тое, чаго толькі папросіце. у імя Маё. Гэтак наказваю вам, каб вы любілі адзін аднаго. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Няхай словы святога Евангелля знімуць грахі нашы. Прысядзьце, ласка, на момант. Святы Мацей Апостал, калі так можам чыста думаць по-чалавечаску, то можам падумаць, што ён такі трошкі такі не зусім паўнацэнны апостал, у том сэнсе, што ён быў выбраны не, ну, вось менавіта апосталам і абраным ужо на так званым саборы Ерусалімскім, альбо нават, можа, трошкі раней, што гэта не сам Хрыстос яго выбраў. Тым часам тое, што мы пачулі сёння ў першым чытанні, як малілася ўся супольнасць аб тым, каб Гасподзь паказаў: «Пане, Ты ведаеш сэрца ўсіх, пакажы з гэтых двух аднаго, якога Ты выбраў, каб ён заняў месца гэтага служэння». Гэта Гасподзь выбірае, гэта Гасподзь кліча. Нездарма мы чуем сёння гэтыя словы: «Я вас выбраў і прызначыў, каб вы ішлі, прыносілі плён і каб плён ваш трываў». Нельга гэтыя словы абмяжоўваць толькі да святарскага паклікання, хоць, вядома, асаблівым чынам мы помнім аб тым, што гэта сам Гасподзь выбірае сваіх святароў, каб яны яму служылі, служылі яму, а таксама людзям. Але кожнае пакліканне — гэта Божае пакліканне. Быць мужам, жонкаю, быць добрым у сваёй прафесіі — гэта пакліканне, быць настаўнікам і так далей — гэта пакліканне. Нельга сябе весці як найміт. Гэта значыць толькі там кепскае, калі чалавек толькі, напрыклад, выбірае прафесію толькі за бабла, толькі па грашах. А пасля адчувае сябе, альбо тады, калі выбірае нейкую прафесію, таму што нейкую прафесію толькі таму, што там, прабачце, лягчэй паступіць, лягчэй вучыцца, не трэба напрагацца. А пасля, альбо калі, напрыклад, хтосьці нам за нас выбірае, да, то есть, калі бацькі там гавораць: «Во, ты будзеш там такім, да? Тым і тым», а пра другое нічога нават не думае. І пасля гэты чалавек, ну, па сутнасці, будзе скалечаны ўсё жыццё. Бо не ён выбраў. І не ён Бога распазнаваў, да? Яго, можна сказаць, змусілі. Просім сёння нашага Збавіцеля, каб мы нястомна адкрывалі сваё пакліканне, перадусім гэтае агульнае пакліканне да святасці, да жыцця вечнага. Таксама пакліканне да таго, каб быць сябрам Хрыста, быць ягоным вучнем, гэта значыць нястомна вучыцца, як жыць па-сапраўднаму. І асаблівае пакліканне, якое кожны з нас Гасподзь залажыў, уклаў наша сэрца. І таксама дае здольнасці, каб мы яго рэалізавалі. Узнясём праз заступніцтва святога Мацея нашыя пакорныя просьбы да Айца Нябеснага. Молімся за святы Касцёл, каб заўсёды паказваў вернікам шлях да вечных духоўных каштоўнасцяў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, біскупаў і святароў, каб трывалі ў любові Бога і апостальскай адданасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за люд Божы, каб непахітна захоўваў еднасць з апостальскай сталіцай. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія адышлі ад Бога, каб падняліся з цемры граху да святла ласкі і праўды. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут прысутных, каб мы, так як святы апостал Мацей, заўсёды трывалі ў ласцы і еднасці з Хрыстом. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, прымі нашы малітвы праз заступніцтва святога Мацея, апостала, учыні, каб Твой Касцёл на ўсёй зямлі заўсёды радаваўся еднасці і спакою. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Можам сесці. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі хлеб, Плод зямлі працы рук людскіх, ахвяруем яго Табе, каб ён стаў для нас хлебам жыцця. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Праз таямніцу гэтай вады і віна дай нам, Божа, удзел у поспеху Хрыста, які прыняў нашу чалавечую натуру. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі віно, плод вінаграднай лазы працы рук людскіх. Ахвяруем яго Табе, каб яно сталася для нас напоем духоўным. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Прымі, Пане Божа, нас, якія стаім перад Табою, у духу пакоры са скрутаю ў сэрцы, а нашыя ахвяры, якую сёння Табе складаем, няхай будзе Табе даспадобай. Змацні барану маю і свараку майго ачысці мяне. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам І і ўсяму ўсяму Касцёлу Касцёлу святому. Усемагутны Божа, прымі гэтыя дары, якія Твой Касцёл прыносіць Табе, адзначаючы свята святога апостала Мацея, і праз гэтую ахвяру умацуй нас у Тваёй ласцы, праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з Духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, бо Ты спрадвечны пастыр, не пакідаеш сваю аўчарню, але праз святых апосталаў няспынна атуляеш яе апекай. Каб кіравалі ёю святыя людзі, якім Ты, як намеснікам Твайго Сына, даручыў пастырскую уладу. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы: Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышыні, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана, Гасанна на вышыні. Сапраўды святы і праслаўлены Ты, Божа, любіш людзей і заўсёды ім дапамагаеш на жыццёвым шляху. Сапраўды, благаслаўлёны Сын Твой, заўсёды прысутны сярод нас, калі з любові да Яго мы збіраемся разам. І як некалі вучням Ён адкрывае нам Слова Божае і ламае для нас хлеб эўхарыстычны. Просім Цябе, найласкавейшы Ойча, спашлі Святога Духа Твайго, каб Ён асвяціў гэтыя ахвярныя дары хлеба і віна, каб яны сталіся для нас целам і крывёй нашага Пана Езуса Хрыста. У ноч апошняй вячэры, напярэдадні сваёй мукі Ён узяў хлеб, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, падзяку Табе складаў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Устань. Святы Ойча, успамінаючы Хрыста, Твайго Сына і нашага Збаўцу, якога праз муку і смерць на крыжы Ты прывёў да славы ўваскрасення і даў Яму пасад па Тваёй правіцы, мы абвяшчаем цудоўныя справы Тваёй любові, чакаючы Яго прыйсця, і ахвяруем Табе хлеб жыцця і келіх благаслаўлення. Узглянь ласкава на ахвяру Твайго Касцёла, у якой мы здзяйсняем пасхальную ахвяру Хрыста, якую Ён нам пакінуў, і дай, каб моцаю Духа Тваёй любові мы цяпер і ў вечнасці прабывалі ў Тваім Сыне, Цела і Кроў якога прымаем. Удасканаль, Пане, Касцёл Твой у веры і любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам, усімі біскупамі і святарамі, дыяканамі і ўсім адкупленымі Табой народам. Адкрый нашы вочы, каб мы бачылі патрэбы братоў нашых. Натхні нас, каб мы словам і справай суцяшалі пакутуючых і абцяжаных. Дай, каб мы шчыра ім служылі па прыкладзе Хрыста, які наказаў нам любіць бліжніх. Няхай Касцёл Твой будзе жывым сведчаннем праўды і свабоды, спакою і справядлівасці, каб у ім усе людзі былі адроджаныя да новай надзеі на вечнае збаўленне. Памятай пра братоў і сясцёр нашых, якія заснулі ў спакоі Хрыста, і пра ўсіх памерлых, веру якіх адзін Ты ведаў. Дапусці іх да вечнай радасці ў святле аблічча Твайго і ў паўстанні з мёртвых дай ім паўнату жыцця. Дазволь таксама і нам, пасля завяршэння гэтай зямной вандроўкі, прыйсці ў вечную сялібу, каб заўсёды жыць разам з Табой, з найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святымі апосталамі і мучанікамі, са святым Юзафам Абраннікам Найсвяцейшай Дзевы, са святым Мацеем, апекуном сённяшняга дня, там, у еднасці з усімі святымі, мы будзем праслаўляць і ўзвялічваць Цябе праз Езуса Хрыста, Твайго Сына. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага. Няхай, як нас навучыў маліцца Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, І адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава спакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Спакой пакідаю вам, спакой мой даю вам», просім. Не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы, згодна з Тваёй воляй, адарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак спакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Яго. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Цела Хрыста. Амэн. Памолімся малітвай праслаўлення. Няхай будзе Бог праслаўлёны. Хай будзе Бог праслаўлёны. Хай славіцца імя Яго святое. Хай славіцца імя Яго святое. Хай будзе праслаўлёны Езус Хрыстус, сапраўдны Бог і чалавек сапраўдны. Хай будзе праслаўлены Езус Хрыстус, сапраўдны Бог і чалавек сапраўдны. Хай будзе ўзвялічана імя Хрыстова. Хай будзе ўзвялічана імя Хрыстова. Хай будзе праслаўлена найсвяцейшае сэрца Езуса. Хай будзе праслаўлена найсвяцейшае сэрца Езуса. Хай будзе праслаўлена найдаражэйшая кроў Езуса. Хай будзе праслаўлена найдаражэйшая кроў Езуса. Хай будзе ўзвялічаны Езус Хрыстус у найсвяцейшым сакраменце. Хай будзе ўзвялічаны Езус Хрыстус. У Найсвяцейшым Сакрамэнце. Хай будзе праслаўлены Дух Святы Суцяшыцель. Хай будзе праслаўлены Дух Святы Суцяшыцель. Хай будзе ўшанавана Найсвяцейшая Панна Марыя. Хай будзе ўшанавана Найсвяцейшая Панна Марыя. Хай будзе ўшанавана яе святое і беззаганнае зачацце. Хай будзе ўшанавана яе святое і беззаганнае зачацце. Хай будзе ўшанавана поўная хвалы яе ў неба ўзяцце. Хай будзе ўшанавана поўная хвалы яе ў неба ўзяцце. Хай будзе ўшанавана імя Марыі, Панны і Маці. Хай будзе ўшанавана імя Марыі, Панны і Маці. Хай будзе ўшанаваны святы Юзаф, яе прачысты абраннік. Хай будзе ўшанаваны святы Юзаф, яе прачысты абраннік. Хай славіцца Бог у сваіх анёлах і ўсіх святых. Хай славіцца Бог у сваіх анёлах і ўсіх святых. Амэн. Устанем. Молімся, добры Божа, напаўняй заўсёды сям'ю Тваіх вернікаў нябеснымі дарамі і праз заступніцтва святога апостала Мацвея прымі нас у вечнае святло, дзе прабываюць Твае святыя, праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Памолімся літаніяй да Маці Божай. Кір'е элейсан, Хрысце элейсан, Кір'е элейсан. Хрысце, пачуй нас, выслухай нас. Ойча з неба Божа, змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа, змілуйся над намі. Духу Святы Божа, Змілуйся над намі. Святая Тройца Адзіны Божа, Змілуйся над намі. Святая Марыя, Маліся за нас. Святая Багародзіца, Маліся за нас. Святая Панна над Паннамі, Маліся за нас. Маці Хрыстова, Маліся за нас. Маці Касцёла, Маліся за нас. Маці ласкі Божай, Маліся за нас. Маці Прачыстая, Маліся за нас. Маці Беззаганная, Маліся за нас. Маці Непарушная, Маліся за нас. Маці Нявінная, Маліся за нас. Маці Наймілейшая, Маліся за нас. Маці Найцудоўнейшая, Маліся за нас. Маці Добрай Рады, Маліся за нас. Маці Стварыцеля, Маліся за нас. Маці Збавіцеля, Маліся за нас. Панна Наймудрэйшая, Маліся за нас. Панна Хвалы Годная, Маліся за нас. Панна Праслаўлёная, Маліся за нас. Панна Магутная, Маліся за нас. Панна Ласкавая, Маліся за нас. Панна Верная, Маліся за нас. Люстра Справядлівасці, Маліся за нас. Сталіца Мудрасці, Маліся за нас. Прычына нашай радасці, Маліся за нас. Святыня Духоўная, Маліся за нас. Святыня Хвалебная, Маліся за нас. Святыня Слаўная Пабожнасці, Маліся за нас. Ружа Містычная, Маліся за нас. Вежа Давідава, Маліся за нас. Вежа з косці слановай, Маліся за нас. Залаты доме, Маліся за нас. Каўчэг запавету, Маліся за нас. Брама нябесная, Маліся за нас. Зорка ранішняя, Маліся за нас. Аздараўленне хворых, Маліся за нас. Прытулак грэшных, Маліся за нас. Суцяшальніца засмучаных, Маліся за нас. Успамога хрысціянаў, Маліся за нас. Каралева анёлаў, Маліся за нас. Каралева патрыярхаў, Маліся за нас. Каралева прарокаў, Маліся за нас. Каралева апосталаў, Маліся за нас. Каралева мучанікаў, Маліся за нас. Каралева веравызнаўцаў, Маліся за нас. Каралева Панна, Маліся за нас. Каралева ўсіх святых, Маліся за нас. Каралева без граху першароднага зачатая, Маліся за нас. Каралева ў неба ўзятая, Маліся за нас. Каралева ружанца святога, Маліся за нас. Каралева сем'яў, Маліся за нас. Каралева спакою. Маліся за нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Даруй Пане. нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Змілуйся над намі. Маліся за нас, святая Багародзіца, каб сталіся мы годнымі абяцанняў Хрыстова. Малітва аб спыненні пандэміі каранавірусу. Ойча наш, поўны міласэрнасці, мы, грэшнікі, просім Цябе, каб эпідэмія, якая распаўсюджваецца па свеце, як найхутчэй спынілася. Просім Цябе, Божа, аб вяртанні здароўя хворым. Прымі ў сваё валадарства тых, хто памёр ад хваробы, і суцеш іх сем'і. Падтрымай і умацуй лекараў, якія змагаюцца з інфекцыяй. Умацоўвай і благаслаўляй тых, хто стараецца кантраляваць сітуацыю. Пане Езу, лекар нашых душаў і целаў, мы адчуваем сябе бездапаможнымі перад гэтай глабальнай пагрозай, але давяраем Табе і просім: дай нам спакой і здароўе. Маці Божая, захавай нас і апякуйся намі. Вядзі нас у любові да Твайго Сына, просім Цябе. З надзеяй, каб міласціва прыняў пакаянне свайго народа, які пакорна просіць аб прабачэнні сваіх грахоў, аказаў яму сваю міласэрнасць і выбавіў ад небяспечнай эпідэміі. Божа, праз заступніцтва Марыі, прытулкі грэшнікаў, просім Цябе аб прабачэнні нашых грахоў. Прабачаючы ўсім, хто вінаваты перад намі, просім прабачэння ў Цябе і ў тых, перад кім мы вінаватыя, каб замест граху памнажалася ласка, і каб ніхто не быў выключаны з абдымкаў Тваёй бязмежнай любові. Праз Тваю бязмежную міласэрнасць выбаў нас ад пандэміі каранавірусу і яго наступстваў. Просім праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Вялікі дзякуй за дар супольнай малітвы. На сённяшні дзень і ўсё наша жыццё прымем з верай Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Папросім заступніцтва Марыі, нумар 66. Марыя, прыгожая Панна, Маці Збаўцы і наша Маці, Ты нам дапамажы ад ліхоццяў, нас беражы.